У Шклове прайшло першае пасяджэнне раённай камісіі па выбарах прэзідэнта Рэспублікі Беларусь. Абралі старшыню раённай выбарчай камісіі, абмеркавалі арганізацыйныя моманты. Старшынёй Шклоўскай раённай камісіі па выбарах прэзідэнта Рэспублікі Беларусь абраны Алексей Дзядкоў. За яго кандыдатуру на першым пасяджэнні раённай камісіі прагаласавалі единагалосна. Намеснікам старшыні камісіі абраны Александр Гуранаў, сакратаром Таццяна Браун. Іх кандыдатуры таксама падтрымалі ўсе члены камісіі. Шклоўская районная комиссия по выборам президента Республики Беларусь будет работать согласно Конституции Республики Беларусь, избирательного кодекса нашей страны. Мы должны провести ее на достойном уровне, избрать того президента нашей страны, в котором бы прекрасно жить, работать и трудиться. Конечно же, не нарушая никаких законодательных актов, которые приняты в нашей стране. Нагадаем, что 20 мая прайшло сумеснае пасяджэнне прэзідыума Шклоўскага раённага савета дэпутатаў і Шклоўскага раённага выканаўчага камітэта па ўтварэнню раённай камісіі па выбарах прэзідэнта Рэспублікі Беларусь. Усяго ў склад раённай выбарчай камісіі ўвайшлі 13 чалавек. На першым пасяджэнні усе яны атрымалі адпаведныя пасведчанні. Зацверджаны графік дзяжурства ў раённай выбарчай камісіі. Па буднях з 10 до 19 гадзін, з перапынкам на обед с 14 до 15:00, по суботах с 10 гадзін до 14. Працаваць камісія ўжо пачала з 22 мая. Пачаў сваю работу інфармацыйны рэсурс «Выборы 2020», дзе расказваюцца ўсе важныя падзеі кампаніі па выбарах прэзідэнта Рэспублікі Беларусь. Баннер змешчаны таксама на сайце Шклоўскага райвыканкама.